Щиро вітаю, шановне господарство, і прошу вашої уваги, бо маю намір розповісти про одну адметную риболовлю, що відбулася надоечы у нас разом з жонкой на одним з улюблених водойомів нашої Узденщини. Акрамя самого меншого човника, довжинёю 2,70, який вам частей за ўсё даводзілася бачыць, чакаюць свайго часу у мяне на падворку ще две лодкі, даўжэйшыя. Неяк спакваля прызвычаюся рыбаліць самотна, таму большыя плаўсродкі працягваюць сумаваць, чакаючы, пакуль у мяне з'явіцца хаўруснік. А яго ж і шукаць не трэба, бо заўсёды побач. Справа толькі ў тым, каб завабіць жонку да сябе ў човнік, перад тым абраўшы прыдатнае надвор'е. А з гэтым у зазімак бывае цяжкавата. Бо, як ведаем, калі ёсць пагода, дык драпежнік часцяком не надта ахвочы цікавіцца прынадамі, а калі не пагаць, дык няўтульнасць можа сапсаваць увесь доўгачаканы працэс. І вось нарэшце атрымалася вылучыць у лістападзе досыць спрыяльны для сумеснага вуджэння дзень. Адзін з апошніх цёплых у гэтым месяцы, калі верыць сіноптыкам. Але ж цяплынь нас не бянтэжыла, бо несумяшальнага з добрым клёвам шчупака надта лагоднага надвор'я ўсё роўна не прадбачылася, бо абяцалі неслабы вятрэц. Дзьмуць ён, праўда, павінен быў з поўдня, а пад тым берагам у нас якраз і знаходзяцца лепшыя кропкі. Падрыхтаваўшы на беразе неабходны рыштунак, ды закінуўшы ў човен ванзэлкі, наўпрост туды і парухаліся на сваім сталым электрарухавічку. Павольна, удумліва, пазіраючы раз-пораз на рыхалот, які вырашылі ўзяць з сабой дзеля цікавасці. Распачалі вуджэнне з разнаякіх эксперыментаў. Маўляў, а давай тое паспрабуем, а мо гэта памачаем. І даштукарылі да таго, што зашапілі кагосьці вялізазнага. Нічога сабе, на воблер, слухайся, а мо это карп які? Дык я ўключыў ужо. Глядзі, што гэта робіцца. На, трымай, Люда. Давай подматывай, я ж, плыву на яго. Ну подматывай, трымай у нацяжку увесь час. Там уже калі близко будет, скажешь. Ему придется якорь кидать. А не, все сошло. Да. Цягалі яго нават па чарзе, але рады не далі. Уздыхнулі і працягвалі рыбалоўлю, зноў жа з нейкімі вымудрамі. Але прыкладна праз гадзіну ўсё стала на свае месцы, калі ў ваду паляцелі улоўныя на тым вадаёме вярчальныя блешні. І, як той казаў, вынік не прымусіў сябе чакаць. Жонка павалакла першага шчупака. Хацеў сказаць, падсекла, але ж з вярчалкамі ніякіх падсечак і не трэба, бо драпежнік чапляецца сам. Толькі цягні шпарчэй ды адначасова лацвей, каб не сышоў. О! Ой, ой. Ну так скидывай душку одразу. О, все. Ну все. Да поможи ей, Роза. О, все. Все добре поплыла. Неўзабаве адгукнуўся на прапанову пачаставацца яркай блешняй яшчэ адзін зубаты. Мой трэці стае дзялянкі пабываў у лодцы, ўжо не памятаю, бо паступова ўцягнуліся і пайшла апільніца.
бляха, верчалки кислотные добре працюють. О, ну криху, ну прикладно, да. Давай я рукой возьму. Ой, ой, еще мою меньше, стой. Ты ж так не тягни меня. Ну да. Мой размер. Да. Не, щупак. Малый. Ну такие. Ой. Что ты кажешь? Ну да. Но были и кілёвіки. О. Тады можна было и место ўжо змяніць, і прынады паперабіраць. Прастора вадаёма без нікога, ёсць дзе разгарнуцца. Праверылі зацішныя куткі вадаёма, пакаламуцілі вінтом рухавічка плыткаводдзе цальніка, дзе, здаецца, ніколі і не былі. Пакрысе карацей дзяўбло. Не сказаць, што неяк адметна, але стабільна. Найлепшымі здабытчыкамі шчупакоў працягвалі заставацца вялікія вяршалкі. Ставілі іх, як толькі з'яўляліся сумневы наконт правільна абраныя кропкі. І часцей за ўсё яны выпраўлялі становішча. Здымалі і фатаграфавалі не ўсе зловы, таму дакладна не скажу, колькі шчупакоў выцягнула жонка. 10-6 ці 7 за 4 гадзіны рыбалоўлі. Сумесна палічылі гэта за добры вынік. Тым больш улічваючы, што дагэтуль быў у Люды досыць працяглы перыяд, так бы мовіць, нішчымніцы, калі і рыбалак, і рыбы амаль не было. Хаця сама напарніца на маё падбадзёрванне наконт жаданых дзяўбуноў сказала: «Дык бадай што і не было тых паклёвак, бо шчупакі проста вешаліся». О, так добрый щупак. Так. Ай, о, аж сам у подхватник запрыгнул. Класс. Ну, ж трохи буйнейший. Да. Зараз я тобі його достану. Дергалась. Фрикціон гляди. Зараз ми трохи отпустить його, не надо. Не треба, так не треба. Ні, це щупак мой добрий. Да, щупак. О! О! Ну, такие. О, таких уже закілёвіки пошли. Все. І вось тады адразу з'явілася думка: трэба паўтарыць, мо і сапраўдныя дзяўбуны надарыцца. Таму, сябры, неўзабаве чакайце працяг.